однай, геткіх же, як я, шчырых маладых. Я маю шмат, і каб гэта убачыць, ляцім са мной над старонкай маёй. І зразумееш ты, што гэта значыць шанаваць зямлю, ганарыцца ёй. Моя Беларусь, я люблю цябе, моя Беларусь, в шчасці ды ў журбе. Разам усё здолеем, аб'яднала нас, і краіна вольная, надышоў твой час.